У чым Лукашенко вінаваціць Ціханаўскага і якія ўмовы ён ставіць беларусам? Як на самай справе караюць яго чыноўнікаў, а таксама якія страшныя лічбы паказалі ўлады? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко зноў адпальвае. Прэтэнзіі да беларусаў, страшныя абяцанні чыноўнікам і новыя расказы пра Сяргея Ціханаўскага. Сёння ў Мінску прайшла вялікая нарада з дыпламатамі, на якую сабралі больш за 100 чыноўнікаў, якім Лукашенко адразу жа паведаміў, што будзе цяжка. Этот и будущие годы будут очень сложными и напряженными. Поэтому предупреждаю всех присутствующих, прежде всего людей и должностных лиц, которые занимаются экономикой, не обессудьте, но давление, как я говорю, и требования в связи с этим будут только повышаться. Затым ён абвясціў своеасаблівую мабілізацыю для сваіх чыноўнікаў. Нейкім трывожным голасам ён паведаміў прысутным сваю наступную думку. Не только во время войны и военных действий приходится мобилизовываться, но и в мирное время. Считайте, что мы живем в очень сложное мирное время, когда нужна военная мобилизация. Я хочу, чтобы все присутствующие здесь, не только послы, но и члены правительства, это усвоили. Нужны жесткие порой, нетрадиционные методы работы, но экономику страны нужно удержать. Таксама Лукашенко нечакана загаварыў і пра палітвязняў, і нават асабіста пра Сяргея Ціханаўскага. Яго, праўда, Лукашенко пазбягае называць па імені, але ж звярніце ўвагу, пры гэтым Лукашенко абсалютна свядома ў чарговы раз накідвае, што Ціханаўскі, маўляў, прарасійскі персонаж. Последнего сидельца освободили. Ну вы же его просили. И я своей рукой помиловал его. Сейчас кричат. Скоро, наверное, это уже публичное пространство выйдет. Лукашенко нас обманул. Выпустил 15 человек, из них 14 те, у которых завтра сроки заканчиваются, и один этот взбудоражил всю там эту малину. Ну вы же просили его. Ну так берите. Вот он пророссийский. А вы что, не знали, что он пророссийский? Вы знали его биографию, вы на него делали ставку какую-то. А делали ставку на всех, лишь бы захватить власть. Далей жа адбылася зусім феерыя, бо, па-першае, Лукашенко адкрыта прызнаўся, што інтэрв'ю Ціханаўскага ён глядзеў, але тут жа, не міргнуўшы вокам, схлусіў пра тое, што ні пра якія здзекі за кратамі Сяргей нічога не расказваў. Запомните, никакой торговли здесь людьми нет. Я категорически был против, вот как они говорят, обмен. Это меня американцы научили. На переговорах они прямо об этом говорили. Я говорю, ну, ребята, это вы меня к этому сподвигли. Хотите, забирайте. Что взамен? Мы подумаем. Идите, думайте. Так что, мы их будем... Это я отвечаю тем, кто сегодня такие патриоты великие. Мы их что, будем здесь кормить бесплатно, одевать и прочее? Вот я смотрел часть только интервью этого беглого. Он так и не сказал, что над ним тут издевались, права человека нарушали и так далее. Он хотел это из себя выдавить, но этого нет. Но это недешево стоит. Зайшла гаворка і пра прыезд у Беларусь працоўных мігрантаў. Тут Лукашенко зноў паабяцаў, што іх будуць строга кантраляваць, а таксама звярнуўся да беларусаў. Маўляў, вам не падабаюцца мігранты, дык працуйце ў 3 разы больш і лепш. Я своим людям сказал об альтернативе. Есть у нас и другая альтернатива. Мы вообще сюда никого не пустим. Но для того, чтобы хорошо жить, заможно жить, надо в 3 раза лучше работать. Так? Вот альтернатива. Давайте в 3 раза будем работать лучше. Производительность труда должна быть в 3 раза выше для того, чтобы конкурировать на соседних рынках. В любом трудовом коллективе надо спросить, готовы к этому? Если готовы, не берите никаких мигрантов. Просто так шататься здесь никто не будет. Акрамя таго, Лукашенко ў чарговы раз пакляўся ў вернасці свайму так званаму старэйшаму брату. Вы должны, по крайней мере, пока я президент, запомнить одну истину. Ближе, чем Россия, российские народы
для нас нет и быть не может. Не только потому, что мы себе это в голову вбили, или нам это вбили в голову, мне в советские времена, ну а вам помоложе, совсем еще юным людям, также в советские времена. Нет, не только поэтому, хотя это имеет значение. Мы экономически, как вы видите, спустя много лет, едины как никогда. Але тут жа ён шчыра патлумачыў прычыны сваёй ядданасці. Расія гэта найбольшы рынак для беларускіх тавараў, а таксама там самыя танныя энерганосьбіты, таму яе можна і патрэбна даіць. Ну і не змог не згадаць Лукашенко сваю самую галоўную траўму – падзеі 2020 года. Если бы в 2020 году мы не выстояли, мы знаем, что было бы. Но если бы Россия в это сложное время не подставила нам плечо, я это знаю больше, чем кто-либо здесь сидящий, начиная от обычных вооружений и ядерным вооружением, мужики, очень сложно было бы представить, что было бы сегодня. Наверное, мы уже бы лоб в лоб стояли на Западе с блоком НАТО. Лукашенку таксама страшна пакрыўдзіла пытанне заходняга журналіста з нейкага апошняга інтэрв'ю, і ён пачаў пераконваць і сябе, і прысутных у наступным. В последнем интервью сказал один из журналистов, опять не буду его называть, в ближайшее время вы услышите это интервью, говорит, пересекаю границу с Беларусью, а там написано, что вы въезжаете в оккупированную Кремлем Беларусь на границе. Кто ездил по этому участку, тот видел. Ничего подобного нет и быть не может. Мы суверенные, независимые государства. И последние десятилетия, сколько мы с вами работаем, мы доказали всему миру, что мы суверенны и независимы. Жорсткасць Лукашэнкі і сапраўдныя вынікі яго пагроз і крыкаў. Усе 30 гадоў знаходжання ва ўладзе Лукашенка паказальна і бязлітасна змагаецца з карупцыяй, а апошнім часам гэты працэс нават узмацніўся, і цяпер яго сілавікі ледзь не штодня затрымліваюць чыноўнікаў ці кіраўнікоў прадпрыемстваў. Выглядае ўсё максімальна сур'ёзна, але, як звычайна, тут ёсць адзін нюанс. Вярхоўны суд Беларусі апублікаваў статыстыку судоў за карупцыю за першыя 6 месяцаў гэтага года. Згодна з ёй прысуды былі вынесеныя 304 карупцыянерам, але аказалася, што ў калоніі адправілі менш за траціну з іх, толькі 27%, а 67% дык і ўвогуле адпусцілі дадому. Нягледзячы на строгае заканадаўства, самае частае пакаранне для беларускіх карупцыянераў – гэта адтэрміноўка пакарання. Яго атрымалі 104 чалавекі, а гэта азначае, што за імі будуць назіраць год ці два, і калі ў сілавікоў прэтэнзій да іх не будзе, то і адбываць пакаранне ім не спатрэбіцца. 84 карупцыянеры былі прысуджаныя да пакарання ў калоніях, яшчэ 80 чалавек адправілі на хатнюю хімію, 20 карупцыянераў атрымалі умоўныя тэрміны, а 7 чалавек паедуць на хімію з накіраваннем. Што вырашылі рабіць яшчэ з 9 карупцыянерамі, не паведамляецца, але як мінімум адзін з іх абмежаваўся ўсяго толькі штрафам. Але ж паказальныя затрыманні працягваюцца, і проста сёння сілавікі пахваліліся, што ўзялі яшчэ аднаго чыноўніка пры атрыманні хабару. На гэты раз пагарэў нейкі бюракрат аднаго з райвыканкамаў Гродзеншчыны, які курыраваў будаўнічую сферу. Па словах сілавікоў, затрыманы ва ўсім прызнаўся і дае паказанні. Цяпер яму нібыта свеціць да 15 гадоў калоніі. Страшныя лічбы. У мінулым годзе ў Беларусі смяротнасць удвая перавысіла нараджальнасць. Паводле афіцыйных звестак Белстата летась нарадзілася 58 938 чалавек, а памерла 115 124. Розніца паміж народжанымі і памерлымі заўважна большая ў сельскай мясцовасці, якая актыўна вымірае, нягледзячы на ўсе высілкі ўлады. Там нарадзілася 13 324 чалавекі, а памерла 37 643, што амаль утрая больш. Чаканая працягласць жыцця беларусаў у 24 годзе склала 74 года і 8 месяцаў, але разрыў паміж мужчынамі і жанчынамі застаецца гіганцкім. Сярэдні беларускі мужчына памірае ў 69 гадоў. Жанчыны жывуць у сярэднім да 79, то бок амаль на 10 гадоў больш. Найбольшая чаканая працягласць жыцця ў Мінску. Яна складае амаль 78 гадоў. Найменшая ў Віцебскай і Магілёўскай абласцях – 73,5 гады.
Вуліцу у элітным раёне Мінска хочуць назваць у гонар забітага КДБшніка. Гаворка ідзе пра жылы комплекс «Паўночны бераг», які знаходзіцца на беразе Цнянскага вадасховішча. Неўзабаве там можа з'явіцца вуліца старэйшага лейтэнанта Дмітрая Федосюка. Гэта аператыўнік спецназа Альфа КДБ з пазыўным «Нірвана», які загінуў падчас штурма кватэры мінскага айцішніка Андрэя Зельцера. Па афіцыйнай версіі ўладаў Федасюк быў застрэлены Зельцерам, але ж цвёрдых доказаў гэтаму не прыводзілася. Пасля здарэння сілавікі апублікавалі толькі частку відэа з кватэры айцішніка. Пасля таго здарэння па ўсёй Беларусі прайшла хваля затрыманняў тых, хто, на думку ўладаў, няправільна выказваўся пра забітага сілавіка, а з самога байца лукашэнкаўцы пачалі рабіць героя, і цяпер вось нават хочуць назваць сталічную вуліцу ў яго гонар. Колькі беларусы могуць зарабіць на чужой крыві? Як заўважыў партал «Зеркала», завод па вытворчасці ударных дронаў у Мінску актыўна набірае персанал, але заробкі па сталічных мерках не асабліва высокія. Напрыклад, спецыялісту аддзела знешняй кааперацыі прапануюць на рукі 2800 рублёў у месяц. Больш за 3000 дык і ўвогуле абяцаюць толькі бухгалтару. Тут нагадаем, што пра існаванне гэтага завода беспілотнікаў нядаўна расказала суполка былых сілавікоў «Белпол». Да канца гэтага года прадпрыемства збіраецца выйсці на вытворчасць да 960 ударных дронаў у год, кожны з якіх можа несці выбухоўку вагой да 10 кілаграмаў. Паводле звестак «Белпол», пасля гэтыя беспілотнікі пастаўляюцца ў Расію. Тым часам расіяне працягваюць выкарыстоўваць дроны для знішчэння мірных людзей. Сёння ўначы яны зноў білі па ўкраіне, выкарыстаўшы 309 ударных беспілотнікаў і 8 крылатых ракет. Галоўнай цэллю была сталіца краіны Кіеў. Там адна з расійскіх ракет трапіла ў жылы шматпавярховы дом, у выніку чаго цалкам абрынуўся пад'езд. Паводле папярэдніх звестак раненні атрымалі 82 чалавекі, 44 з якіх шпіталізаваныя. Загінулі як мінімум 7 людзей, сярод якіх былі маці 6гадовым сынам. На момант выхаду гэтага відэа ратавальнікі працягвалі пошукі людзей пад заваламі. Дарэчы, уначы некаторыя з расійскіх дронаў праляталі і над беларускім палешшам. Іх заўважылі над Нароўляй і Хойнікамі, а таксама непадалёк ад Брагіна. Паведамляецца, што праз Беларусь ляцела як мінімум 4 такіх страшных госця. Махнаты дыверсант і раўнадушныя чыноўнікі нарабілі бяды ў Лепельскім раёне. Там нечакана высахла возера Кастрыцкае. Вадаём абмялеў амаль што цалкам. Аказалася, што ва ўсім вінаваты звычайны бабёр. Ён пракапаў нару ў цэнтры дамбы возера, а ў выніку моцных паводак дамбу яшчэ і размыла. 19 ліпеня ўзровень вады ў возеры упаў прыкладна на паўметра, а праз 4 дні дамбу прарвала канчаткова. Адметна, што мясцовыя рыбаловы бачылі праблему і спрабавалі выратаваць вадаём ад асушэння, але ім ніхто не дапамог. Людзі кажуць, што спачатку засыпалі прамоіну ўручную, а пасля звярнуліся ў мясцовы сельскі савет, каб яны дапамаглі арганізаваць пагрузчык. Але чыноўнікі на просьбу не адрэагавалі і ўжо праз пару дзён дамбу прарвала. Цяпер жа некалі паўнаводнае возера нагадвае топкае балота. У ім загінула ўся рыба і іншая азёрная жыўнасць. Тэарэтычна, калі засыпаць месца прамывання і ўмацаваць дамбу, вадаём можна аднавіць, але для гэтага патрэбная цяжкая тэхніка, то бок без дапамогі дзяржавы не абысціся. Мінчук купіў кватэру з жывым сюрпрызам і цяпер не ведае, што рабіць. Гісторыю расказаў партал «Онлайнер». На дзяржаўным аўкцыёне сямейная пара купіла кватэру, якую за даўгі забралі ва ўладальніка. У ёй жыла пенсіянерка, але ж пакупнікоў запэўнілі, што з высяленнем жанчыны праблем не ўзнікне. У выніку пара заплаціла за двушку 156 000 беларускіх рублёў, альбо каля 53 000 даляраў па курсе, і далей пачаліся непрыемныя сюрпрызы. Аказалася, што тую пенсіянерку засялілі ў кватэру па рашэнню суда як члена сям'і былога ўладальніка, і цяпер праз нюансы заканадаўства выселіць яе праз суд мужчына не можа. Сама жанчына з'язджаць таксама адмаўляецца. Дакладней, яна гатовая выехаць, але не бясплатна, за 25 000 даляраў. Цяпер пакупнікі не ведаюць, што ім рабіць, бо пакуль што яны жывуць у інтэрнаце, але праз 2 месяцы мусяць адтуль выехаць. Засяляцца з 2 дзецьмі ў кватэру, дзе жыве пастаронні чалавек, сям'я таксама не гарыць жаданнем. Грошай, каб заплаціць жанчыне за высяленне, у іх таксама няма. У выніку пакупнік у адчаі. Суд нічым не можа дапамагчы, а пенсіянерка адказвае коратка: альбо плаціце, альбо я застаюся жыць тут далей.
Праблемы з'явіліся ў яшчэ адной беларускай славутасці. У 500-гадовым храме крэпасці ў Мураванцы Шчучынскага раёна з'явіліся расколіны на скляпеннях на вышыні 12 метраў. Самастойна вырашыць праблему прыход не можа праз адсутнасць фінансаў, ды і па законе займацца рамонтам у старадаўняй царкве нельга, бо храм адносіцца да нулявой катэгорыі, а гэта значыць, што ён мае статус аб'екта гісторыка-культурнай каштоўнасці, уключанага ў папярэдні спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Цяпер парафія, архітэктары і прадстаўнікі гродзенскай дыяцэзіі шукаюць спонсараў, якія маглі б аплаціць і даследаванні, і працу спецыялістаў па рэстаўрацыі святыні. Гэтая свята-раства Багародзіцкая царква, больш вядомая па назве вёскі проста як Мураванка, помнік абарончага дойлідства. Яна была збудаваная паміж 1516 і 1542 гадамі і мае стылявыя адзнакі беларускай готыкі з элементамі рэнесансу. Царква моцна пацярпела ў войнах 17-18 стагоддзяў і пасля была ў занядбанні. У 19 стагоддзі будынак перажыў капітальны рамонт і ў 1920-е гады дзейнічаў як касцёл, а ў 1989 годзе храм вярнулі праваслаўным вернікам. Памёр першы хакеіст з Беларусі ў НХЛ Ян Мішук. Ён нарадзіўся ў 1940 годзе ў Налібоках. У 1943 яго родную вёску спалілі нацысты, а тых жыхароў, што засталіся жывымі, накіравалі на прымусовыя працы ў Германію. Пасля вайны многія сем'і з лагераў эмігравалі за акіян. Бацька Яна пераехаў у Канаду ў 1950 годзе і хутка забраў да сябе ўсю сям'ю. Там яго сын змяніў імя на Джон і пачаў гуляць у хакей. Па выніку хлопцу удалося прабіцца ў НХЛ, дзе ён правёў 237 матчаў на пазіцыі абаронцы ў складзе Дэтройта, Чыкага, Філадельфіі і Мінесоты. Пасля завяршэння кар'еры Мішук пабудаваў паспяховы бізнес у сферы грамадскага харчавання, а ў 19 годзе ён прыязджаў у Беларусь і нават наведаў родныя Налібокі. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.